у рэгіёнах Беларусі пасол каралевства Швецыі Хрысціна Юханінсон упершыню, але гэты візіт на Гомельшчыну ні ў якім разе не носіць азнаямлечы характар. Галоўная задача – актывізацыя двухбаковых сувязяў у эканамічнай і гуманітарнай сферах. Першая кропка ў праграме трохдзённага візіту – Светлагорск. Гэта самы малады горад Гомельскай вобласці, але дыпламаты і прадстаўнікоў буйных міжнародных карпарацый, якія суправаджаюць пасла, прываблівае не толькі гэты факт. Нягледзячы на ўзрост, Светлагорск – горад з развітай прамысловасцю, у райвыканкамі не ўтойваюць, тут будуць вітаць усе магчымыя гандлёвыя кантакты, але для рэгіёна куды больш важна супрацоўніцтва ў рэальным сектары эканомікі. Больш, конечно же, интересует это создание новых производств, пускай совместных, пускай с разным капиталом, пускай с белорусским, пускай с шведским капиталом, все равно, да, то есть потенциал, еще раз говорю, то есть кадры есть, народ, население, то есть высокообразованное тоже в Светлогорщине тоже есть, и мы готовы к любым, то есть проектам, которые были бы интересны вам. Площадей тоже хватает. Зацікаўленасць у пошуку новых партнёраў на Гомельшчыне выказваюць прадстаўнікі кампаній, якія працуюць у сферы энергетыкі, вытворчасці мэблі і металарэжучых інструментаў, а таксама займаюцца пастаўкамі сыравіны для хімічнай вытворчасці. Падчас наведвання Светлагорскага цэлюлозна-кардоннага камбіната прадметна размова аб магчымых накірунках супрацоўніцтва. На прадпрыемстве ўжо вывучалі вопыт Швецыі і сёння зноў гатовыя супрацоўнічаць з яе кампаніямі, але з улікам патрабаванняў беларускага заканадаўства, якое па некаторых пазіцыях, асабліва ў прыродаахоўнай сферы, часам вот больше жесткая за европейская. Некоторые нормы белорусские по экологии, они особенно по выбросам в окружающую среду и значит по промышленным стокам жестче, чем в Европейском Союзе, поэтому нам пришлось достаточно так напряженно поработать с европейскими поставщиками оборудования, с разработчиками данного оборудования, чтобы обеспечить соблюдение данных показателей. Надзвычайны паўнамоцны пасол Каралёўства Швецыя Крысціна Юханінсон кажа, што члены дэлегацыі не маюць намер абмяжоўвацца толькі некалькімі галінамі беларускай эканомікі. У праграме візіту сустрэчы не толькі з кіраўніцтвам Светлагорскага цэлюлозна-кардоннага камбіната, але і рэчыцкага метызнага, гомельскага хімічнага і мазырскага нафтаперапрацоўчага заводаў, мэблевай фабрыкі і прадпрыемства «Беларуснафта». Пры гэтым цікавіць шведскі бок не толькі буйныя вытворчасці. Малы і сярэдні бізнес таксама могуць знайсці сваё месца ў беларускай эканоміцы. Вот как раз малые и средние бизнес, они нуждаются в большей информации. Именно для них мы, дипломаты, можем сделать важную работу в сборе информации, например, какие есть конкретные возможности именно в этой области, что здесь можно сделать, какие есть партнеры. Для них это более важно. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» со Светлогорска.